Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Падчас гэтай святой Імшы праз заступніцтва князя войскаў анельскіх святога Арханёла Міхала просім ва ўсіх тых інтэнцыях, якія прадстаўляем добраму і міласэрнаму Пану, перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, дапамажы нам заўсёды ахвотна выконваць Тваю волю і служыць Табе са шчырым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет, і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Калі праз злачынства аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, нашмат больш ласкі Божай і дару шчодра сышло на многіх. Бо калі з-за праступка аднаго чалавека смерць запанавала праз аднаго, то нашмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму, Езусу Хрысту. Таму як праступак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і праведнасць аднаго прынесла апраўданне ўсім людзям для жыцця. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. А дзе памножыўся грэх, там яшчэ больш памножылася ласка. Каб як грэх панаваў праз смерць, так і ласка запанавала праз праведнасць для жыцця вечнага праз Езуса Хрыста, нашага Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Ахвяры прынашэння Ты не пажадаў, але Ты адкрыў мне вушы. Усе спаленні і ахвяры за грэх Ты не патрабуеш. Тады сказаў я: вось іду. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. У пачатку кнігі напісана пра мяне. Я пажадаў спаўняць Тваю волю, і Твае законы жывуць у сэрцы маім. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Я абвяшчаў Тваю справядлівасць на вялікім сходзе і не закрываў вуснаў сваіх. Ты гэта ведаеш, о Пане. Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Няхай весяляцца і радуюцца Табою тыя, хто шукае Цябе. І тыя, хто любіць збаўленне Тваё. Няхай гавораць: «Вялікі ёсць Пан». Прыходжу, Пане, споўніць Тваю волю. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Чувайце ўвесь час і маліцеся, каб вы маглі стаць перад Сынам Чалавечым. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Няхай сцёгны вашы будуць падперазаныя і светачы запаленыя, а вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб, калі прыйдзе, пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падперавяжацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і знойдзе іх так, то шчаслівыя яны». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Людзі калісьці хадзілі за часаў Езуса, проста на сябе накідалі якісьці матэрыял, адзін, другі, лічылася плашчам, там, катунка, яшчэ чымсьці. І ў такі спосаб вандравалі. Не вандравалі, а выконвалі свае абавязкі. Але калі збіраліся ў спадарожжа на даўжэйшую дарогу, тады яшчэ на гэтую тканіну закладалі пояс, пра які і сёння ёсць. «Няхай сцёгны вашыя будуць падперазаныя і светачы запаленыя». Гэта Езус Хрыстос, звяртаючы, гаворыць ім, каб вы заўжды былі гатовыя выйсці ў спадарожжа. З чаго гэтыя словы ўзятыя? Ну, браты і сёстры, узятыя з кнігу Зыходу. Памятаем, што Майсей, калі ўжо прыгатаўліваў народ выбраны, каб выйсці з няволі егіпецкай, часта ім гэта паўтараў: «Няхай будьце гатовы, бо мне гэта сказаў Бог, каб вы былі гатовыя, бо ў каждым моманце можна выйсці». І памятаем, што народ выбраны, які перажывае 10 знакаў, плях, пракляцій на народзе егіпецкім, бачыць, і так не гатовы. Уже трэба выхадзіць, а не з сабой не маюць чаго ўзяць. Ну і бяруць тое, хлеб незаквашаны і так далее, и так далее. Это ёсць і прычынай таго, што падгатоўленыя не былі. Але у чым праяўляецца тут Божая міласэрнасць? Што Бог і так пробуе чалавека вывесці. І будзе глядзець на яго рэакцыю, ці ён будзе хацець пайсці далей. І тут гэтая прыпавесць вельмі важная. Тая, гэта гістарычны факт, які адбыўся за Майсея, бо народ выбраны выйшаў з Егіпта і перайшоў і вандраваў 40 гадоў, меў 40 дней, 40 начэй, але пасколькі дзесьці адкідалі Пана Бога, дзесьці не верылі ва ўсё, што адбывалася, дзесьці не паверылі, што Бог ім аддае ўжо землю, калі выслалі трох пасланцаў да зямлі, якую ім Бог аддае, то Бог сказаў: «Не, жорсткае сэрца гэтага народу, 40 дней мала было ім. Няхай вандруюць 40 начэй, 40 гадоў, і таму адно пакаленне, калі вымрэ, калі дзесьці іхняе сэрца трохі нагарэцца любові да бліжняга чалавека, тады зразумеюць». Езус Хрыстос на гэта звяртае ўвагу, гэта перавязванне, гэта і ёсць наша любоў. Чым мы можам перавязаць сваё сэрца? Як не любоўю, каб мы заўжды былі гатовыя несці гэтую любоў у нашым жыцці. Не толькі хадзіць для сябе, бо так хадзіць людна, это вядома проста, але пояс иметь на сваіх барках, это уже штосьці, што жме, пераціскае, дзесьці там можа і баліць, але таксама, калі жара і воздух не даходзіць, чалавек тады і пацее хутчэй, і так далей, і так далей. Так што тут гэта і ёсць, каб мы былі заўжды гатовыя да чынення і ўскладання ахвяры для любові бліжняга чалавека. Няхай сцёгны вашыя будуць падперавязаныя і свечы запаленыя, а вы падобныя на людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб, калі прыйдзе і пастукае, адразу адчыніць. Гэта і ёсць пра астатнюю хвіліну нашага жыцця, не толькі земскага, але таксама да чаго мы прыгатоўленыя, каб мы духоўна былі гатовыя на сустрэчу з Панам у кожную хвіліну. Езус Хрыстос на гэта звяртае ўвагу і таму гаворыць: шчаслівыя тыя, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды, кажу вам, што ён падперавяжацца сам, czyli прыйме паставу любові чалавека, гэтага пояса, які закладзе на бёдры сабе, і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. Гэта, зрэшты, Евангелие, яно чыталася у 19-ю нядзелю, калі хто памятае, гэтага года, таксама, года С, мы таксама трошкі там разважалі, але 19 нядзеля, калі гэта было, это ж было давно, не? Теперь же переживаем 29-й, ксёндз 10 тыдняў тому назад, это мы не памятаем, что было гадзіну назад, только 10 тыдняў назад, то что это такое? 70 дней, ого, ну и так-то ёсць, ну и так-то ёсць. Але чаму нам звяртае евангеліста і касцёл яшчэ раз на гэтую самую важную хвіліну? Бо гэта хвіліна апошняга нашага жыцця. Для Езуса Хрыста было вельмі важна, каб чалавек быў гатовы, каб ягоны труд, ягонае намаганне, абвяшчанне Божага Слова, адданне свайго жыцця не было надарэмна. Ён з троскі для кожнага з нас, касцёл таксама з троскі для кожнага з нас не адзін раз, не два разы, а некалькі разоў будзе прыпамінаць пра гэтую астатнюю хвіліну нашага жыцця, каб мы былі у адпаведны спосаб гатовыя, прыгатоўленыя, каб сустрэцца з тым і прыняць у тую ўзнагароду, якую мы заслужылі. А каждый з нас ведае. Там же Бог, тут гаворыць, Бог нас асудзіць. Не. Чалавек, калі ўбачыць Бога тварам у твар, ён можа туды падмануць брата, сястру, можна жонку падмануць, можна кагосьці там яшчэ, суседа падмануць, але Бога не падманеш. Бо калі ўбачыш гэты бляск, то скажешь правду, чистую правду. Потому что тебе не позволит твое сумление, якое мы дзесь тут захавалі за глыбамі сучаснага свету і ахвотамі таго, што нам свет прапануе. І таму Езус Хрыстос гаворыць, што Ён сам перавяжацца, калі застане нас у таком виде, яком, каб мы любілі адзін аднаго. І каб мы любілі Бога. Но гэта найважнейшая запаведзь, пра якую Езус Хрыстос таксама звяртае увагу. І кажа: і калі ў другую варту, і ў трэцюю варту. Это начныя так званыя службы, неважно, ці ў дзень, ці ўначы, ці я заўжды гатовы. Ці я там для Пана Бога пасвячаю і для бліжняга чалавека 8 гадзін, а 24 пазастала, альбо, 16 пазастала для сябе. Ну, то значит, Пан Езус гаворыць, што ты не збавішся. Не збавішся. Калі я пасвячаю і гатовы, калі если што тут было бы, і гэтая прыклад, вспомним, што прыйшоў чалавек з дарогі, і сусед пастукаў да яго, гаворыць: «Дай мне тры бохны хлеба, бо да мяне прыйшоў мой прыяцель». А той скажа, што все спяць, не турбуй меня. Это сэнс такі, каб мы былі заўжды гатовыя для нясення любові бліжняму чалавеку. І можа, мы сапраўды, можа, не будзем мець як дапамагчы, але наша хэнць і ахвота, яна б дапамагла, каб мы малі. Вот гэта і сэнс. Езус Хрыстос на гэта звяртае увагу, каб мы заўжды былі гатовыя духова дапамагаць. Не абавязкова фінансава, не абавязкова кагосьці накарміць, але прынамсі добрым словам кагосьці палічыць чалавекам, можа, як яго хтось, ніхто другі іначай не лічыць. Праз Езуса Хрыста, нашага Збаўцу, прымайце святое Слова. З даверам узнясём нашыя просьбы. Малімся за паўсюдны Касцёл, каб, дзякуючы яго паслузе, добрую навіну пачулі ўсе людзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго ініцыятывы падтрымлівалі ўсе людзі добрай волі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто мае ўладу, каб яны не імкнуліся да панавання над людзьмі, але заўсёды былі гатовы служыць ім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціян, якія адышлі ад веры, каб яны сустрэлі людзей, якія змаглі б нанова распаліць у іх агонь веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы праз удзел у цярпенні Хрыста мы сталі сапраўднымі Божымі дзецьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія прадстаўляем праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб добры міласэрны Пан іх выслухаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Езу Хрысце, Валадару сусвету, выслухай нашы пакорныя малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб усе народы цешыліся Тваім спакоем, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Божа наш, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі ўсё, што мы ад Цябе маем у жыцці. Нашу радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, міласэрны Божа, блажы нам служыць пры Тваім алтары са шчырым сэрцам, каб нас ачысціла ад грахоў Твая ласка і асвяціла ахвяру, якую Табе складаем. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім сэрцы. Узносім іх. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, жывою вераю вызнаём Яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае, апорна сыходзь да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва ў сэрцы сваім, любоўю святой лагодзіць наш боль і сум разганяе надзеі святлом. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд, заве яшчэ ў даліну пакут, каб шлях чалавеку дабром асвятляць. У сэрцах манебе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, за нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае вядзе, по свету збаўленне, грахоў нас абмыць, і моцай сваёю Пан змога укрыць. Езус, сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлёны, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і сэрца чыстым захаваць. Езу, не пакідай мяне, мая душа Табой жыве, у час цярпення памажы вытрываць у Тваёй любві, у час цярпення памажы вытрымаць у Тваёй любві. Молімся. Ласкавы Ойча, чалавекалюбны, нашу дзеру Эўхарыстыі. Няхай яна дапаможа нам у жыцці зямным і падрыхтуе нас да жыцця вечнага. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Ты, Божа, з моцы нас варожыя, успамашы нас, дай сілу нам. Арханёла Міхала прасіць ва ўсіх тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца, за ўсіх тых людзей, каму сваю малітву абяцаем, і хто яе патрабуе ў гэтую хвіліну. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. На ўшанаванне хору Серафімаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Серафімаў запалі нас, Пане, полымя дасканалай любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім. На ўшанаванне хору Хэрувімаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Хэрувімаў удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору тронаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў улі, Пане, ў сэрцы нашы духа сапраўды і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. Нам ушанаваны хору панаванняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ушанаванне хору валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ушанаванне хору магуццяў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору магуццяў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору княства праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княства, напоўні нас, Пане, духам запраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Найслаўнейшы княжу святы Міхале Арханёле светлых войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічыні слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцаю ратуй нас ад злога тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале. На дапамогу Господу нашаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Таямніцу сакрамента узваляем шчыра ўсе, траціць моц здароўе, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святое прынясе, то вечна у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Дарцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў найсвяцейшым сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Кожны моце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, слаўлю Пана, кожны моце, о хлебе наш жывы, у сакраменце. Жывы ў сакраменце. О, хлебе наш.